Capcom уваскрасіла Вераніку. Square Enix давяла да фіналу рэмейк Final Fantasy VII, а Xbox адважыўся на немагчымае, адправіў майстра Чифа на PlayStation. Цэлы марафон анонсаў запар, ад якога спіс жаданага трашчаў па швах. Вы на канале Відзік, з вами Віталь Аляхновіч, і сёння я правяду вас праз бадай што самыя гучныя дні гульнявога лета. Бо тое, што калісьці адна адзіная рабіла E3, цяпер падзялілі паміж сабой адразу некалькі прэзентацый. І гэта, па сутнасці, новае гульнявое свята, што вырасла на руінах нябожчыцы. І характары ў гэтых шоу зусім розныя. Summer Game Fest, галоўны спаткаемца E3 ад Джефа Кілі, дзе сабраліся тлустыя анонсы вечара. Xbox Games Showcase, шоу, на якім Microsoft спрабавала задаць тон на гады наперад, але замест яснасці выдала супярэчлівыя сігналы. Частка гульняў цяпер выходзіць паўсюль, уключна з PlayStation, частка застаецца кансольным эксклюзівам Xbox, але ўсё адное з версіяй на ПК, а адзінага зразумелага правіла так і не з'явілася. Спойлер, Microsoft надалей для кожнай асобнай сваёй гульні незадоўга да рэліза абяцае вызначацца, дзе ж яна па выніку выйдзе. І нарэшце PC Gaming Show. Кут для дзіўных, смелых, дзе гуляюць за ігральны кубік, хакаюць карпорацыі і кормяць лаўкраутаўскіх пачвараў. Карацей, старыя серыі вяртаюцца, новыя даты прызначаюцца, межы паміж кансолямі сціраюцца, пакуль не ўладкаваліся зручненька перад маніторам, працісніце падабайку і не забудзьцеся пакінуць каментар, нават негатыўны, калі так моцна прыпякае. Гэта сур'ёзна спрыяе распаўсюду беларускага кантэнту на Ютубе. Рухаемся наперад, бо нас чакае шмат цікавага. Першым жа анонсам Summer Game Fest стукнуў па ностальгіі. Capcom нарэшце бярэцца за рэмейк, пра які фанаты прасілі гадамі. Resident Evil Veronica. Гэта перапрацоўка Код Вероніка, той самай часткі 2000 года, якую ўсе лічылі апошнім прабелам у сучаснай серыі рэмейкаў. Код Вероніка доўга заставалася бялявай плямай. Capcom перарабіла другую частку, трэцюю, чацвёртую, а Вераніку упарта абмінала. Цяпер чарга дайшла і да яе. У дэбютным трэйлеры паказалі вяртанне Клэр Рэдфілд і перанароджаны востраў Рокфорд. З цемрай, кінематаграфічным святлом і той самай атмасферы безвыходнасці, за якую серыю і любяць. Рэліз у 2027 годзе адразу на PlayStation 5, Xbox Series, ПК і Nintendo Switch 2. Так што калі вы яшчэ не пазнаёміліся з адной з найдзіўнейшых сюжэтных арак франшызы, у вас ёсць цэлы год, каб падрыхтавацца. Ад аднаго вяртання да зусім іншага, толькі цяпер замест зомбі ў нас намаляваныя ад рукі чарцяняты. Студыё MDHR, аўтары Cuphead, прыехалі на шоу адразу з дзвюма гульнямі. Першая — Mighty Cuphead Adventure, рэтра-платформер, які не проста натхняецца 80-мі, а літаральна зроблены па тэхналогіях той эпохі. Напісаны на асэмблеры і скроены пад Sega Master System. І нават для гэтай 40-гадовай платформы абяцаюць выпусціць гульню на картрыджы. Нешта неверагоднае. То бок, ахвочыя змогуць запусціць гульню не толькі на ўсіх сучасных кансолях і ПК, але і на сапраўдным фізічным картрыджы для Master System. Гэта будзе класічны run and gun з беганінай, стралянінай і бітвамі з босамі. Таксама MDHR пацвердзілі, што працуюць над новай вялікай часткай франшызы. Зноў намаляванай ад рукі ў тым самым фірмовым стылі мультфільмаў 30-х гадоў. Пасля мульцяшнага гумару рэзкі кантраст, бо далей у нас крычаць у касмічнай цемры. Creative Assembly паказала першы паўнавартасны трэйлер Alien Isolation 2. Працягу аднаго з найлепшых хорараў дзесяцігоддзя. І калі першая частка трымала вас у замкнёнай касмічнай станцыі сам-насам з адным ксенаморфам, то сіквел вырашыў выйсці на адкрытую прастору. Дзеянне разгортваецца ў калоніі на паверхні планеты, разбітай штормам. Новыя героі, новы сюжэт, новае атачэнне і агрэсіўнейшы ксенаморф, які, паводле распрацоўшчыкаў, не дасць вам перадыхнуць. Даследаваць трэба будзе аванпост карпорацыі Weyland Yutani пад назвай станцыя Курасакі. Гульня выйдзе на Xbox, PlayStation, Nintendo Switch 2 і ў Steam. Але дату пакуль не назвалі, а кадры пазначаны як прэ-альфа, так што да рэлізу яшчэ далёка, таму і баяцца пакуль рана.
Імя, ад якога у знаўцаў замірае сэрца, Фуміта Уэда, аўтар Іко і Shadow of the Colossus, нарэшце паказаў трэйлер свайго новага экшана Gen Atlas. Раней праект быў вядомы пад працоўнай назвай Project Robot і ўпершыню мільгануў яшчэ на The Game Awards 2024. Цяпер у яго ёсць імя і выдавец Gen Design разам з Epic Games Publishing. Усё так, распрацоўку спансуе Epic Games, а таму і танцаваць праект на ПК будзе выключна праз Epic Games Store. Сеттынг фірмова дзіўны для Уэды. Герой прачынаецца сам-насам на закінутай планеце сярод бязмежных раўнін, пакінутых збудаванняў і мора, якое бясконца мяняецца. Самотнасць, сілуэты, гіганцкія істоты. Усё пазнавальнае, але цяпер да гэтага дадалі экшон і стральбу ад трэцяй асобы. Цэнтральная механіка – той самы робат. Яго моц дазваляе дабірацца туды, куды раней не было ходу, мяняючы і даследаванне, і само разуменне свету. Крыху палохаюць заўважныя 10 кадраў на секунду ў геймплейных момантах трэйлера, але будзем спадзявацца, што гэта вельмі ранні погляд на гульню. Яна выйдзе на PlayStation, Xboxах, на ПК праз Epic Games Store. Даты, як водзіцца ва Уэды, пакуль няма, але ягоныя гульні заўжды вартыя чакання. Калі ўжо загаварылі пра вялікіх робатаў, вось вам робаты ў самым літаральным сэнсе. Bandai Namco паказала анансуючы трэйлер Gundam Rock Orbit, экшана па матывах славутай анімэ-франшызы, дзе ў роліку сутыкаюцца велізарныя мехі. Гэта хуткасны экшн-слэшер ад трэцяй асобы ў зусім новым Гандам сусвеце. Гуляць будзем за пілота па імені Рэ Ікс у высокаманеўраным касцюме Гандам Хелікс, а ўласныя мабільныя касцюмы можна будзе збіраць і кастамізаваць. Страляць і рэзаць ворагаў як у космасе, так і на зямлі. Распрацоўваюць унутры самой Bandai Namco, выйдзе на PlayStation, Xbox Series і ПК ў 2027 годзе. NetEase паказала новы трэйлер Blood Message, і гэта будзе яе першая паўнавартасная AAA гульня. Сеттынг кітайскі і канкрэтны, позняя дынастыя Тан, 848 год. Вы кіруеце безыменным ганцом і ягоным малым сынам, якія трапілі ў віхуру паўстання і вымушаны прабірацца на ўсход, каб даставіць пасланне, ад якога залежыць лёс іхняй разадранай вайной радзімы. Гледзячы па роліку, геймераў сапраўды чакаюць маштабныя бітвы. Гэта кінематаграфічная, сюжэтная экшн-прыгода з баямі, скрытнасцю і паркурам. На рухавіку Unreal Engine 5. Распрацоўвае яго падраздзяленне Thunderfire разам са студыяй 24 Entertainment. Даты пакуль няма, але гульня цэліцца на ПК і кансолі. Для NetEase, якая дагэтуль больш вядомая мабільнымі праектамі, гэта сур'ёзная заяўка ў кампанію да старэйшых хлопцаў. Ад дынастыі Тан пераскочым у нашмат бліжэйшую эпоху і да студыі, якая ўмее рабіць драму з кулакамі. RGG Studio, аўтары Якудза, нарэшце назвалі дату свайго наступнага праекта Stranger Than Heaven. 15 студзеня 2027 года на PlayStation 5, Xbox Series і ПК, прычым адразу ў Game Pass. А цяпер галоўная нечаканка з роліка. Адзін з персанажаў атрымае знешнасць Тупака Шакура, вядомага рэпера, але ўжо памерлага. Персанаж завецца Амару, і зроблены ён з дазволу і пад наглядам спадчыны рэпера Амару Entertainment на аснове архіўных здымкаў і відэа без ніякага штучнага інтэлекта. У праекце таксама знялі Снуп Дога і ягонага сына Кордела Брадуса. Гучыць як адна з самых дзіўных калабарацый года, але RGG умеюць рабіць так, што нават самае абсурднае выглядае дарэчна. Гульня расказвае пра Макота Дайто, япона-амерыканскага сірату, які пераплыў цішком на караблі з Сан-Францыска ў Японію, спадзяючыся пачаць новае жыццё. Stranger Than Heaven апіша паходжанне якудза клана Тодзё, пра які ідзе гаворка ў гульнявой серыі Якудза, заснавальнікам якой Макота ў канчатковым выніку і становіцца. То бок гэта такі прыквел цэлай серыі гульняў. Пасля вялікіх студый крок у бок незалежнай сцэны невялікая каманда Dead Astronauts паказала першы трэйлер Haex. І галоўная стаўка тут на незвычайны сеттынг.
Вы навукоўцы, якія адправіліся даследаваць анамалію на субарктычнай поўначы і зніклі, а цяпер мусіце выжыць у чужынскай прышэльцамі скажонай нардычнай глушы. Гэта сурвайвал-шутер з працэдурна генераваным адкрытым светам, у які можна гуляць аднаму або кааператывам да 4 чалавек. Ёсць голад, тэмпература, рэсурсы і разумны куб, які скануе наваколле, збірае рэсурсы і паступова адмыкае нават чужынскія здольнасці. Прагрэс герояў і свету раздзелены, так што можна заскочыць да сябра з усім сваім рыштункам. Выйдзе ў Steam і Epic Games Store, даты пакуль няма, але дадаць у спіс жаданага ўжо можна. Вяртанне, якога піраты чакалі 12 гадоў, новы трэйлер Assassin's Creed Black Flag Resynced, рэмейка 4-й часткі серыі, зрабіў стаўку на сюжэт і тую самую піратскую атмасферу, за якую Black Flag і дагэтуль лічаць адной з лепшых у франшызе. Ubisoft настойвае, што гэта не рэмайстер, а паўнавартасны рэмейк, перабудаваны з нуля, без аніводнага радка кода з арыгінала 2014 года. Распрацоўвала яго пераважна студыя Ubisoft Сінгапур, адказная за пакутніцкую Skull and Bones. У адрозненне ад большасці сённяшніх анонсаў тут не трэба чакаць гадамі, гульня выйдзе ўжо 9 ліпеня на PlayStation, на Xboxах і на ПК. Так што адзін зорны рэліз з гэтага выпуску можна забукмаркаць проста ў каляндар на наступны месяц. А калі ліпеня вам чакаць доўга, то ёсць рэліз, які наступіць літаральна заўтра. Выдавец Tiny Build назваў дату для Sand Raiders of Sophie 10 чэрвеня у Steam, а да таго моманту там якраз ідзе адкрыты плейтэст. Гэта мультыплеерны дызель-панк экстракшн-шутер, дзе галоўная фішка – канструяванне ўласных робатаў. Дзеянне разгортваецца на разбуранай планеце Софіі, дзе экалагічная катастрофа выпарыла акіяны, а тыя, хто выжыў, перасоўваюцца на механічных хадзячых крэпасцях, трамплерах. Іх можна збіраць самому ў модульным рэактары, а потым у адзіночку або камандай выходзіць у пустыні па схаваныя скарбы і адбівацца ад іншых марадзёраў. Стартуе на ПК, версіі для PlayStation 5 і Xbox падцягнуцца пазней. Ад саманабудаваных робатаў да саманабудаванага культу, бо наступны анонс грэе сэрцы фанатам коміксаў і маё асабістае, паказалі першы трэйлер гульні па чарапашках ніндзя «Апошні Ронін», і займецца ёй не абы хто, а Platinum Games, імя якое стаіць за Bayonetta і Nier Automata. Гэта значыць, што за экшн можна не хвалявацца. А вось дэталяў пакуль вобмаль. Трэйлер цалкам на CGI, цёмная атмасфера, каналізацыі, загадкавыя кадры і ніякага геймплею. Выдае гульню новае падраздзяленне Paramount Game Studio, заяўлены ПК і кансолі, але без канкрэтных платформаў і без даты. Карацей, інтрыгу стварылі, а адказы пакінулі на потым. Так як гульня па коміксу, то сюжэт можна акрэсліць ужо зараз. Апошняя чарапашка, якая засталася ў жывых, імкнецца адпомсціць за смерць сваіх братоў, забіўшы унука аднаго з заклятых ворагаў – Шрэдера. Хто канкрэтна гэтая чарапашка, невядома, носіць зброю ўсіх адразу. Як разумееце, сюжэт і свет гэтага комікса даволі чорныя. Над Нью-Йоркам пануе фашысцкі таталітарызм і сінтэтычныя ніндзі. Будзе цікава. Праект, які многія назвалі найбольшай нечаканасцю шоу, Crossfire, сюжэтная гульня пра двух наймітаў, якія сутыкаюцца з загадкавай смяротнай пагрозай і вымушаны працаваць разам. Робіць яе студыя Touch No Moon, сабраная, што цікава, з людзей, якія раней працавалі ў Naughty Dog і Infinity Ward над такімі гульнямі, як Uncharted і Call of Duty. І заснавалі яе, дарэчы, на 100 мільёнаў ад Smilegate, аўтараў арыгінальнага онлайн-шутера Crossfire. Аўтары робяць стаўку на дзве рэчы: моцную драму і прасунутую сістэму укрыццяў. Персанажы адаптуюцца да мясцовасці як жывыя людзі, прыгінаюцца за нізкімі сценамі, поўзаюць за пагоркамі, мяняюць стойку залежна ад ворагаў. Адну з галоўных роляў, наймітку Лейлу Касэм, выконвае Клаўдыя Думіт, вядомая па «Пацанах». Гэта адзіночная гульня ад трэцяй асобы для ПК, PlayStation 5 і Xbox Series. Дакладнай даты пакуль няма, але заяўка сур'ёзная.
Ад адзіночнай гісторыі да велізарных сусветаў на тысячы гульцоў Arena.net показала першы погляд на Guild Wars 3, трыквел знакамітай ММО-серыі і першую новую гульню франшызы амаль за 14 гадоў. Студыя называе яе сучаснай эвалюцыяй жанру з акцэнтам на радасць руху і зусім новы тып ММО-баёў. Дзеянне разгортваецца ўсё ў той жа тырыі, але ў значна больш раннюю эпоху. Баявая сістэма злівае экшн-РПГ з фірмовым канструяваннем білдаў. У дэбютным трэйлеры паказалі першы унутрыгульнявы геймплей у рэгіёне Ор, выйдзе на ПК, у Steam і ўпершыню для серыі на PlayStation 5. Першы бета-тэст запланаваны на восень 27 года, дакладнай даты рэлізу пакуль няма. З тырыі ў далёкую галактыку, да яшчэ і на звыш хуткасці. Паказалі геймплейны трэйлер Star Wars Galactic Racer, гоначнай гульні, дзе галоўнаму герою трэба заявіць пра сябе ў нелегальных спаборніцтвах. Гэта галактычная ліга, падпольны, несанкцыянаваны чэмпіянат на ўскраінах галактыкі, дзе сіндыкаты фінансуюць хаос, а новых чэмпіёнаў куюць у агні. Катацца будзем на ўсім, што лятае нізка і хутка. Лэндспідеры, спідербайкі і, вядома, культавыя подрэйсеры. Па адчуваннях нешта накшталт Burnout, агрэсіўныя гонкі, цесныя калідоры і эфектныя выбухі супернікаў аб сцены. Рэліз 6 кастрычніка на PlayStation 5, Xbox Series і ПК. А цяпер прытушым святло, бо далей будзе страшна. Атмасферны хорар End of Abyss у фантастычным сеттынгу абзавёўся датай рэлізу. 1 кастрычніка робяць яго ветэраны серыі Little Nightmares, студыя Section 9 Interactive, сабраная з былых супрацоўнікаў Tarsier. А выдаўцом выступае Epic Games. Гэта не проста хорар-блукалка, па факце гэта sci-fi пудзілка з выглядам зверху, якая злівае метроідванію з твін-стык-шутэрам. Даследаванне, атмасферка і інтэнсіўны экшн з агіднымі пачварамі. Выйдзе на PlayStation 5, Xbox Series і ПК, але праз Epic Game Store. Патрик Дезіле, аўтар арыгінальнага Assassin's Creed, нарэшце паказаў сваю гульню 1666 Амстэрдам. Праект, які адмянілі больш за дзесяцігоддзе таму. Гэта містычны сюжэтны экшн пра Ноа, калекцыянерку, якая валодае вядзьмарствам і выкрывае дэманаў, што хаваюцца за чалавечымі тварамі. Дезіле прыдумаў гульню яшчэ ў 11 годзе, калі сышоў з Ubisoft і ўзначаліў новую манрэальскую студыю THQ. Але ў канцы 12-га THQ збанкрутавала і ў пачатку 13-га Ubisoft выкупіла студыю і праект за нейкія $2,5 мільёны. Так Дезіле зноў апынуўся пад той самай кампаніяй, ад якой сышоў. Дамовіцца пра кантроль над гульнёй не атрымалася, Ubisoft звольніла яго другі раз, а праект паклала на паліцу. Дезіле падаў у суд і ў 16-м бакі памірыліся. Ubisoft вярнула яму ўсе правы і ўсе наработкі па гульні, так што гэта не проста стары праект, а гульня, якую аўтар літаральна адсудзіў сабе назад і вынашваў амаль 15 гадоў. Дэма ўжо даступная, гэта 30-хвілінны пралог у Steam і Epic Game Store, які сам Дезіле называе хутчэй amuse-bouche, маленькай прыкускай на зубок, чым нейкай паўнавартаснай дэмкай. У ранні доступ на ПК гульня выйдзе пазней сёлета, пазней будуць версіі для PlayStation 5 і Xbox. Рэакцыя на дэма выйшла неадназначная, на момант запісу у Steam каля 60% водгукаў станоўчыя. Многія хваляць атмасферу і змрочны візуал, але адзначаюць, што пралог адчуваецца як ранні білд і паказвае замала здольнасцяў Ноа. Калі Galactic Racer гэта пра хуткасць, то наступная зорна-войнаўская гульня гэта пра разлік. Паказалі геймплейны трэйлер Star Wars Zero Company, тактычнай адзіночкі і пацвердзілі тую самую зліўшуюся раней дату 27 жніўня. Гэта пакрокавая тактыка ў духу XCOM, дзеянне якой разгортваецца ў эпоху войны клонаў. Гуляць будзем за былога афіцэра рэспублікі на імя Хокс, цалкам кастамізаванага героя, які вядзе атрад Zero Company на сакрэтныя місіі.
У трэйлеры пацвердзілі і прынамсі адно буйное камео. У гульні з'явіцца джедай Анакін Скайуокер, распрацоўвае біт-рэактар разам з Respawn. Выйдзе на PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Ад тактыкі назад да гонак. Толькі цяпер на самых несур'ёзных машынках у свеце. Новая гоначная гульня Hot Wheels Infinite Rush выйдзе 24 верасня. Нібы на той дзень прыпадае надта шмат гульняў. Роўна так, як і абяцалі ўцечкі. На прэзентацыі паказалі геймплейны трэйлер з фірмовымі аранжавымі трасамі, што вядуць праз пляжы і гарады з гіганцкімі перашкодамі накшталт механічнай акулы, шкілетаў дыназаўраў і вялізнай гарылы. Тут больш за 150 машынак 4 класаў, рэжымы на адзіночку, спліт-скрын да 4 чалавек і онлайн з красплеем. А яшчэ элементы свабоднага адкрытага свету. Выйдзе на ПК, PlayStation 5, Xbox Series, Nintendo Switch 2. Цана базавай версіі каля $50. Гульня, якую чакаюць ужо столькі гадоў, што ў яе выхад амаль перасталі верыць. На прэзентацыі Telltale нарэшце паказала трэйлер The Wolf Among Us 2, працяг адной з найвядомейшых сваіх гульняў па матывах комікс-серыі Fables, паданняў. Пра выгнаннікаў са свету казак, што аселі ў Нью-Йорку. Зноў гуляем за Бігбі Вулфа, былога вялікага злога ваўка, які цяпер працуе следчым. Вяртаюцца знаёмыя твары, у тым ліку Беласнежка і ўся тая ж змрочная нуар-атмасфера. Рэліз у 2027 годзе. А вось у якім фармаце пытанне адкрытае. Першая частка ў 2014 выходзіла 5 эпізодамі, з інтэрваламі ад месяца да 3. Але цяпер у Telltale разважаюць ці не выпусціць усё разам. Мы жывём у эпоху Netflix, людзі не могуць чакаць, кажа гендырэктар студыі Майкл Юм. Маўляў, лагічна адразу даць аўдыторыі тое, што яна хоча. Гендырэктар Telltale Джеймі Атылі дадае, што выдаўцу складана трымаць адразу некалькі дат рэлізу. Таму мадэль, як у стрымінгу, выглядае разумнай. Хаця сама студыя па-ранейшаму любіць філасофію эпізадычнай мадэлі. Канчатковага рашэння пакуль няма. Але як на мяне, дык прыклад нядаўняй Dispatch павінен даць дакладны адказ. Эпізадычная мадэль дакладна мае свае перавагі і можа на працягу доўгага часу генераваць вакол гульні шум. Канешне, калі гульня і яе эпізоды таго вартыя. А разам з навінкай анансавалі і рэмайстар першага сезона, абноўленую версію арыгінала, якую выпусцяць у канцы 2026. Так што, перш чым нарэшце ўбачыць працяг, можна будзе перажыць пачатак гісторыі нанова. Абедзве гульні выйдуць на ўсіх асноўных платформах. А цяпер да гульні, якая зрабіла сабе рэпутацыю ў першую чаргу дзякуючы галоўнай гераіне, студыя Shift Up паказала трэйлер працягу свайго хіта Stellar Blade Blood Rain. У ім прадставілі новую гераіню на імя Эві. У адрозненне ад Евы з арыгінала яна абыходзіцца без мяча і б'е ворагаў голымі кулакамі. Гульня на ранняй стадыі вытворчасці, таму даты рэлізу пакуль няма, затое ёсць важная навіна для ўсіх, хто не на PlayStation. Часовым эксклюзівам Sony сіквел не стане. Больш за тое, Shift Up цяпер выдае гульню сама, адмовіўшыся ад партнёрства з PlayStation дзеля таго, каб выйсці адразу на ўсіх платформах і ахапіць як мага шырэйшую аўдыторыю з першага дня. І на фінал Summer Game Fest здарыўся анонс, якім закрылі ўсю канферэнцыю. Гэта трэцяя заключная частка рэмейка Final Fantasy VII пад назвай Revelation. Square Enix не сталі цягнуць інтрыгу і адразу паказалі шмат геймплейных кадраў. А акном рэлізу назвалі вясну 2027 года. Ёсць час, каб даташніць другую частку Rebirth да канца. Тэма фінала – рашучасць. Клауд і кампанія рыхтуюцца да апошняй бітвы, у якой, як чакаецца, важную ролю адыграюць велізарныя зброі. Адны з самых памятных босаў у гісторыі серыі. І як і Stellar Blade, гэтая гульня не стане часовым эксклюзівам PlayStation 5. Яна выйдзе адразу на ўсіх платформах. Xbox Series, Nintendo Switch 2, ПК і PlayStation. На гэтым Summer Game Fest можна было б і кропку паставіць, але гульнявы уикенд толькі набіраў абароты, бо ўжо ў нядзелю стартаваў Xbox Games Showcase і адкрылі яго цяжкай артылерыяй. Студыя The Coalition паказала першы геймплейны ролік Gears of War E-Day. Экшана ад трэцяй асобы, дзе на зямлю абвальваецца нашэсце саранчы. Гэта прыквел, дзеянне якога разгортваецца за 14 гадоў да першай Gears of War, у самы той дзень з'яўлення, Emergence Day.
ад якога гульня і ўзяла назву. У трэйлеры паказалі Маркуса з камандай, якія прабіваюцца праз вуліцы пад абстрэлам, а заадно і фірмовыя механікі. Перазарадку, сістэму укрыццяў і жорсткія дабіванні. Рэліз 6 кастрычніка, прычым гэта будзе кансольны эксклюзіў Xbox. Гульня выйдзе на Xbox Series і ПК адразу ў Game Pass. Самую дарагую яго версію ў дзень старту. Старонка ўжо ёсць і ў Steam. А калі Gears застаецца вернай адной сям'і кансоляў, то наступны анонс паказаў, што Microsoft цяпер гуляе па новых правілах. Playground Games паказалі эфектны трэйлер сваёй фэнтэзійнай RPG Fable, перазапуску славутай серыі, якога чакаюць ужо некалькі гадоў. Там нам прадэманстравалі прывабную і, верагодна, галоўную ліхадзейку Ізабель, але, што цікава, трэйлер скончыўся кароткім з'яўленнем культавага злыдня Jack of Blades з арыгінальнай Fable. Прызнаюся шчыра, гэта быў нечаканы, але ж і інтрыгуючы паварот. І галоўнае з роліка, гульня выйдзе не толькі на Xbox, але і на PlayStation 5, пра што паведамілі проста ў трэйлеры. Рэліз прызначаны на 23 лютага 27 года пасля таго, як гульню перанеслі з восені 26-га. Яна з'явіцца на Xbox Series, PlayStation і ПК, а таксама адразу ў Game Pass. Старонка ў Steam ужо адкрыта, як і перадзаказы. Стандартнае выданне каштуе $70. А тэма Microsoft на PlayStation на гэтым толькі набірае ход, бо следам прыйшоў сапраўдны сімвал Xbox і таксама з білетам на PlayStation 5. Halo Campaign Evolved, рэмейк кампаніі самай першай Halo, Combat Evolved 2001 года, выйдзе 28 ліпеня адразу на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series, ды яшчэ і ў Game Pass. Гэта поўная перабудова арыгінальнай гісторыі ў 4К, усе 10 арыгінальных місій плюс новая трохмісійная арка Operation Meteorite, дзеянне якое адбываецца за год да падзей першай гульні з майстрам Чыфам і сяржантам Джонсонам. Дадалі і свежыя механікі, захоп транспарту, 9 новых відаў зброі, 4-месны вяпрук для кааператыву і, упершыню з часоў Halo Reach, вяртанне касмічных баёў. Старонка гульні ўжо ёсць у Steam, а ранні доступ для ўладальнікаў прэміум выдання адкрыецца 23 ліпеня, за 5 дзён да рэлізу. Ад касмічных баёў да сярэднявечнага мора. Асоба студыё паказала яшчэ адзін ролік з датай Resonance A Plague Tale Legacy. Спін-офф серыі A Plague Tale выйдзе 27 жніўня. Цяпер галоўная гераіня Сафія, піратка-кантрабандыстка, знаёмая фанатам па A Plague Tale Requiem, дзеянне разгортваецца ў 1334 годзе, за 15 гадоў да падзей Requiem. А сама Сафія значна больш баявая за ранейшых герояў серыі. Б'ецца мячом і вырашае загадкі ўласнай кемлівасцю. Гэта сюжэтны прыгодніцкі экшн ад трэцяй асобы. Дадаць у спіс жаданага ў Steam ужо можна. Таксама будзе на Xbox і PlayStation. А калі чуму вы неяк перажылі, то наступная пагроза старэйшая і зубастая – зомбі. Доўгачаканы State of Decay 3 нарэшце атрымаў рэлізнае акно 27 год. На прэзентацыі студыя Undead Labs упершыню паказала геймплей, адкрыты свет, кааператыў, будаванне паселішчаў, крафт зброі і, вядома, шчодрае знішчэнне нежыці. У тым ліку наездамі на машыне праз натоўпы. Выйдзе на Xbox Series, PlayStation 5 і ПК, адразу ў Game Pass. Гуляць у альфа-версію, дарэчы, ўжо можна. Распрацоўшчыкі кажуць, што тэставанне будуць пашыраць, дадаць у спіс жаданага ў Steam таксама можна. Калі State of Decay прапануе постапакаліпсіс на паверхні, то наступная гульня кліча назад пад зямлю. 4A Games паказала першы геймплейны трэйлер пад назвай Hunter і назвала акно рэлізу наступнай часткі франшызы Metro 2039 у лютым 2027 года на Xbox Series, PlayStation 5, а таксама ў Steam і Epic Game Store. Тон у гульні відавочна змрачнейшы і больш палітычны. Галоўная пагроза цяпер не мутанты, а людзі. Той самы Хантер ператварыўся ў фюрэра Нова Рэйха, фашысцкага паўстання, што захапіла Маскву. І менавіта да яго давядзецца прабірацца таямнічаму незнаёмцу. У роліку фірмовы клаўстрафобны стэлс-экшн, даследаванне тунэляў і паверхней, а заадно і новая зброя для бясшумных забойстваў. Ад змрочных сутарэнняў да не менш змрочнай свядомасці Ninja Theory нечакана прадставіла трэцюю гульню сусвету Hellblade і назвалі яе проста Сенуа, па імені галоўнай гераіні. Гэта не зусім Hellblade 3, студыя падкрэслівае, што гэта паўнавартасная экшн-прыгода, якая выходзіць за рамкі стрыманых ранейшых частак.
Бой паглыбілі, з'явілася кідальная зброя і атакі са скрытнасці. Дадалі больш даследавання і галаваломак. Гісторыя працягвае падзеі Сенуа Сага Hellblade 2 выйдзе ў 2027 годзе на Xbox Series і ПК, адразу ў Game Pass, а таксама ў Steam і на PlayStation 5. А пасля ўсёй гэтай цемры, глыток чыстага шаленства, Sega показала геймплей Crazy Taxi World Tour, першай за шмат гадоў часткі культавай серыі і назвала акно рэлізу 2027 год. Вяртаецца Аксель, які цяпер ганяецца за бандай у масках, што укралі ў яго таксі. А сама серыя ўпершыню выходзіць за межы аднаго горада. Місіі раскіданы па ўсім свеце, акрамя класічнага падвесці пасажыра абяцаюць і новыя забавы накшталт рыбалкі ды дастаўкі піцы. А ў саундтрэк вярнулі The Offspring. Выйдзе на Nintendo Switch 2, PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Калі шаленства за рулём не для вас, вось нешта для ўсёй сям'і, ці яе наймалодшай часткі. Анансаваная яшчэ ў сакавіку экшн-РПГ Minecraft Dungeons 2 нарэшце абзавялася паўнавартасным трэйлерам і датай рэлізу 29 верасня. Працяг кубічнага дзіка-кроулера выйдзе адразу на ўсіх платформах PlayStation 5, Xbox Series, Nintendo Switch 2, арыгінальны Switch і ПК праз Steam і Microsoft Store. Прычым на Xbox будзе даступная Play Anywhere і адразу ў Game Pass. Цана прыемная, каля $30. Ад кубіка да змрочнай віктарыянскай магіі студыя Uppercut Games і выдавец Focus Entertainment прадставілі яркім трэйлерам амбітную і інтрыгуючую Magicians The Devil's Deal. Экшн ад першай асобы, які крытыкі адразу параўналі з Dishonored і Bioshock. Гуляем за чарадзея з сапраўднай магіяй, які даследуе скажоны свет тэатраленда, б'ецца з ворагамі і адбірае сілы ў майстроў. Сеттынг канец 19 стагоддзя з налётам стымпанку і акультызму. Выйдзе ў 27 годзе на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series. Стартуе адразу ў Game Pass. А давайте застанемся ў тым жа 19 стагоддзі, толькі цяпер замест фокусаў будуць цяжкія бітвы. Valor Mortis, Souls-like ад першай асобы ад студыі One More Level, той самае, што зрабіла Ghost Runner, выйдзе 24 верасня. Матка найсвенша. У адзін дзень з наступнай Control і Silent Hill Town Hall. Дзеянне разгортваецца ў звышнатуральнай версіі напалеонаўскай Еўропы. Гуляем за Уільяма, уваскрэсшага салдата вялікай арміі, які спалучае зброю той эпохі і змрочныя здольнасці. А галоўнага антаганіста, самого Напалеона, сыграў вядомы акцёр Венсан Касель. Выйдзе на PlayStation 5, Xbox Series і ПК. У Steam і таксама адразу ў Game Pass. Студыя Meadow Flower показала дэбютны трэйлер Vivarium, прыгоды з элементамі лайфсіма, натхнёнай класікай намаляванага ад рукі анімэ у духу студыі Ghibli. Гуляем за 11гадовую Дженні, жыхарку дзіўнага свету тэрарыума, дзе ёсць утульны побыт, дынамічная сістэма часу, нелінейны сюжэт і свае загадкі. Рэліз гульні запланаваны на 2027 год. Таксама мы пабачылі анонс, якога фанаты JRPG чакалі гадамі. Atlus нарэшце афіцыйна прадставіла Persona 6. Праўда, гэта быў літаральна PNG-анонс. Нам паказалі маленькі 84-секундны тызер з кладбішчам і змрочнай музыкай без аніводнага кадра геймплею. Затое пацвердзілі галоўнае. Фірмовым колерам шостай часткі стане зялёны, а сама гульня выйдзе на ПК, PlayStation 5, Xbox Series і адразу ў Game Pass. Даты пакуль няма, але пасля гадоў чутак сам факт афіцыйнага анонсу ўжо падзея. Ад зялёнага да фіялетавага паказалі дэбютны трэйлер новай часткі серыі платформераў пра фіялетавага дракончыка Spyro A Realm Beyond. Робіць яе студыя Toys for Bob, а сам Том Кенні, арыгінальны голас Spyro, вяртаецца да ролі. Распрацоўшчыкі абяцаюць цалкам новую прыгоду з новым светам, паўнавартасным палётам і пашыраным даследаваннем. Выйдзе вясной 27-га адразу на ўсіх платформах і ў Game Pass з падтрымкай Play Anywhere. А пасля дзіцячай настальгіі нешта куды больш дарослае і вынаходлівае, амбітная стымпанк RPG Clockwork Revolution ад студыі In Exile, стваральнікаў Wasteland, нарэшце атрымала акно рэлізу 27 год. Microsoft показала вялікі трэйлер і пацвердзіла, што гэта будзе кансольны эксклюзіў Xbox, выйдзе на Xbox Series і ПК, у тым ліку ў Steam і адразу ў Game Pass.
Гэта экшн РПГ ад першай асобы ў стымпанк горадзе Авалон, дзе галоўная фішка хранометр, прылада, што дазваляе вяртацца ў мінулае, мяняць гістарычныя падзеі і назіраць, як ад гэтага перакройваецца сучаснасць. Для InXile гэта першы AAA праект пад крылом Xbox і найбуйнейшая гульня ў іх гісторыі. А пакуль вялікія выдаўцы мерыліся блокбастарамі, сваёй чаргі чакала ўжо іншае шоу, PC-геймінг-шоу, дзе панавала зусім іншая энергія. Дзіўныя інды-ідэі, ад якіх адразу хочацца націснуць спампаваць дэма, і першая з іх Spellsided, стратэгічная РПГ, дзе гуляеце вы за ігральную костку, самы звычайны кубік D6, толькі на кожным баку можна наладзіць нейкі заклён, і ўся справа ў тым, каб кідаць сябе так, каб у патрэбны момант выпаў патрэбны бок. Узроўні тут увесь час мяняюцца і кожны патрабуе свайго білда. Заклёны можна стакаць, паляпшаць і выбудоўваць у паслядоўнасці, падганяючы свой кубік пад канкрэтны выклік. Распрацоўшчыкі называюць гэта галаваломкай уласнага дызайну, ёсць і спаборніцкі складнік, раз на 2 тыдні асобныя забегі чэлленджы супраць іншых гульцоў, робіць гульню студыя Mass Transfer Interactive, рэліз на ПК, прычым адразу і на Windows, і на Linux, недзе ў 27 годзе. А дэма, як вы ўжо здагадаліся, ляжыць у Steam і на маім камплюктарчыку. Ад магічных кубікаў да магіі зусім іншага кшталту, піск дайлап мадэма і экран у эстэтыцы Windows 95, как 95, сімулятар хакера, у якім задача гульца сапраўды гучыць проста скрышыць карумпаваную карпарацыю. Але пачынаецца ўсё нявінна, герой хакер 90-х пазарабляў дробязю на кшталт падмены школьных адзнак, аж пакуль не загінуў адзін з ягоных сяброў хакераў, і легендарны кіберзлачынца не ўзяў яго пад сваё крыло. Так звычайны падшыванец уцягваецца ў вялікую урадавую змову. Сцэнар, дарэчы, напісаў Кіт Стюарт, гульнявы журналіст і пісьменнік. Уся дзея адбываецца проста на экране камп'ютара, вам прыходзяць паведамленні, вы аддалена захопліваеце чужыя машыны, цягаеце фота, падмяняеце файлы, а каб кудысьці прабрацца, спачатку трэба перамагчы ў баі. І вось тут самае нечаканае, бой картачны і ў рэальным часе. Выцягнеце хакі з уласнай бібліятэкі шкоднага софту і шляце іх па патоку даных на варожы ПК. Выйдзе хак 95 у Steam, дакладнай даты пакуль няма, затое дэма ўжо здаецца даступнае для спампоўкі. А калі хакерства здаецца вам недастаткова вычварным, вось вам нешта зусім з іншага цеста. Sated – змрочны кулінарны роуглайк, дзе вы спускаецеся ў глыб вільготнай мегаструктуры і гатуеце ўсё больш гратэскныя стравы для ўсё больш галоднага монстра. Накорміш – жывеш, не накорміш – сам становішся вячэрай. Гуляеце вы за праклятага шэф-кухара на рухомым трамваі, які спыняецца ля ўсё новых пачвараў з усё больш дзікімі кулінарнымі запатрабаваннямі. Адзіны наш спадарожнік – разумны халадзільнік, апантаны азартам, які працуе як вар'яцкі гульнявы аўтамат і выдае інгрэдыенты выключна па прыхамаці выпадку. А сама структура забегу з выбарам шляху ўніз падазрона нагадвае Slay the Spire. Выйдзе на ПК, а дадаць у спіс жаданага ў Steam можна ўжо цяперака. А пасля ўсёй гэтай індзі-эксцэнтрыкі вяртання ўжо сапраўднай класікі Firefly Studios анансавала Stronghold, чацвёртую частку стратэгіі ў рэальным часе, дзе трэба будаваць замак, кіраваць яго эканомікай і адбівацца ад ворагаў. Прэзентавалі гульню, дарэчы, не абыяк. Трэйлер агучылі акцёры Бен Стар і Саманта Біер, знаёмыя гульцам па Expedition 33 і Baldur's Gate 3. Сама студыя называе гэта самай амбітнай часткай серыі. Зроблена яна на Unreal Engine 5, дзеянне разгортваецца ў сярэднявечнай Англіі, а ўнутры паўнавартасная сюжэтная кампанія на 22 місіі. Змена дня і ночы, непрадказальнае надвор'е і маштабныя бітвы. Ёсць і мультыплеер да 8 чалавек, як PvP-сутычкі, так і кааператыў супраць ботаў. Дэма выйдзе ў Steam ужо 23 чэрвеня, а рэліз у раннім доступе да канца 26-го, таксама на ПК. Студыя Jump Over the Age анансавала Signed City, ролевую гульню ад першай асобы ў навукова-фантастычным сетынгу, які самі аўтары называюць фангал-панкам. Гэта тыя самыя людзі, што зрабілі наратыўную Citizen Sleeper, адну з тых гульняў, што мяне па-сапраўднаму зачапіла прыкладна год таму.
Новы праект, праўда, не падобны на яе зусім. Тут вы паразіт у горадзе, дзе прарастаюць дзіўныя тэхналогіі і радыкальныя ідэі. Трэба ўрастаць у яго жыхароў, раскрываць і мяняць іхныя гісторыі і назіраць апошні сезон гэтага горада. Натхняліся стваральнікі прамысловымі гарадамі поўначы Англіі і сацыяльнымі хваляваннямі ў Брытаніі 80-х, а візуал манахромны на стыку дакументальнай фатаграфіі, скрынтонавай мангі і чарнільнай графікі. Выйдзе на ПК, даты пакуль што няма. Ascenders Beyond the Peak – даследчая роуглайт гульня з пакрокавай механікай скалалажання і элементамі кіравання экспедыцыяй, якая на шоу атрымала трэйлер дэма-версіі. Гара тут не проста гара, а праклятая. У яе скалах хаваюцца лаўкрафтаўскія пагрозы. Галоўная фішка – ваша каманда фізічна звязана адной вяроўкай. Гэта і пастаянны выклік, і інструмент. Можна страхаваць таварыша, замацоўваць небяспечны ўздым, выцягваць спадарожніка з бяды або, наадварот, зацягнуць яго туды. Кожны страчаны скалалаз забірае з сабой рэсурсы і баявы дух, а траўма ад страты застаецца з тымі, хто выжыў. Класаў 9, кожны са сваёй мабільнасцю і здольнасцямі, робіць гульню студыя Ludogram, выдае Twin Sales Interactive, ранні доступ у Steam у трэцім квартале 26 года, а паўнавартасны рэліз пазней дабярэцца і да кансоляў. Ад жаху высока ў гарах да жаху ў самым нечаканым месцы у скрынсейверы Pipes Exe – кааператыўны хорар на аднаго ці 4 асобы, які на шоу атрымаў пашыраны трэйлер з жывымі акцёрамі. Гуляеце вы за QA-інжынераў, якім даручылі пратэставаць дзіўную аперацыйную сістэму пад назвай GOS, і руцінная праца, як водзіцца, хутка ператвараецца ў барацьбу за выжыванне. Уся фішка ў візуале, узроўні натхнёныя класічнымі скрынсейверамі Windows і Mac з 90-х, тыя самыя геаметрычныя трубы, паліганальныя лабірынты і сюррэалістычныя лічбавыя прасторы. Толькі цяпер па іх бадзяюцца варожыя багі з раз'яўленымі пашчамі. Робіць гульню студыя Moving Pieces, выдае Critical Reflex, выйдзе ў Steam у трэцім квартале 26 года. Кааператыўны жах, відаць, быў на гэтым шоу асобным жанрам, бо вось вам яшчэ адзін, толькі ад вядомых майстроў непрыемнага. Студыя Wrong Organ, аўтары культавай Mouse Washing, анансавала Каркас Клад. Кааператыўны танкавы хорар на 2-3 асобы. Каманда кіруе танкам, які прабіваецца праз разбураны вайной горад Воргарад, а кожны бярэ сваю ролю – камандзір, механік-вадзіцель ці наводчык. Як заўсёды, у Wrong Organ без агіды не абышлося. Варожая тэхніка тут апранута ў напаўмёртвых жывёл, якія служаць бранёй. Для студыі гэта рэзкі паварот. Калі у Mouse Washing на першым месцы быў сюжэт, то цяпер яны пайшлі ад адваротнага, ад механікі і атмасферы. Выйдзе на ПК у Steam, дакладнай даты пакуль што няма. А пасля ўсёй гэтай жахлівай вусцішы, глыток спакою, амаль, The Water Museum паказала трэйлер дэмаверсіі About Fishing, дэтэктыўнай гульні, дзе расследаванні спалучаюцца з рыбнай лоўляй. Гучыць мірна, але пад спакойным рытмам закідвання вуды хаваецца ціхая трывога. Кожны ўлоў набліжае вас да разгадкі таго, што ляжыць на дне. За гульнёй стаіць Кевін, аўтар Arctic X, а натхняўся ён нечакана Shenmue і Sega Bass Fishing. Рыбалка тут на фізіцы, атмасферка, рэтра і трохі страшненька, а ў мутнай вадзе хаваюцца сакрэты, аж да русалак. Можна закідваць вуду, абменьваць улоў, паляпшаць рыштунак і даследаваць новыя глыбіні. Выйдзе на ПК, у Steam і на PlayStation 5. Дэма ўжо ёсць. Ад ціхіх таямніц на дне возера да таямніц куды цямнейшых выдавец Квалі і студыя FlyOS анансавалі Vampire the Masquerade – Eternal Whispers, ролевую гульню ў папулярным сусвеце World of Darkness. Гэта сюжэтная CRPG з выглядам зверху, цалкам пабудаваная вакол гісторыі, персанажаў і выбару гульца, прычым без традыцыйнага бою наогул. Дзеянне разгортваецца ў змрочна-сучасным Манрэале, ахопленым палітычнымі інтрыгамі. Гуляеце вы за вампіра Гейба, які прачынаецца пасля дзесяцігоддзяў прымусовага здранцвення з фрагментарнымі ўспамінамі. Ягонае звычайнае паляванне на адступніка Гуля паступова раскручваецца ў вялізную падпольную змову. Замест бою выбар, як дзейнічаць – жорстка, цішком ці агрэсіўна. Залежна ад вашага шляху. Гульня атрымала старонку ў Steam, дадаць у спіс жаданага ўжо можна. Даты пакуль няма.
А калі вампірская драма абходзіцца без бою зусім, то наступная гульня наадварот, уся пра вайну. Relic Entertainment анансавала Company of Heroes Definitive Edition, абноўленае выданне культавай ваеннай стратэгіі 2006 года. У яго ўвойдуць 3 сюжэтныя кампаніі, 4 фракцыі і больш за 50 карт для мультыплеера. Па сутнасці, базавая гульня разам з дадаткамі. Але галоўнае тут мадэрнізацыя. Гульня пераязджае на 64 біты, застаючыся сумяшчальнай з модамі за 2 дзесяцігоддзі. Атрымлівае палепшаны штучны інтэлект, абноўлены інтэрфейс і кіраванне. А таксама дробныя, але прыемныя зручнасці, накшталт задняга ходу для тэхнікі, аўтаматычнага папаўнення атрадаў у штабе і падтрымкі шырокіх і ультрашырокіх экранаў. Выйдзе на ПК ў восень 26 года. Перш чым развітацца, я хачу сказаць галоўнае. Дзякуй. Усе гэтыя выпускі існуюць толькі дзякуючы людзям, якія падтрымліваюць відзік сваім рублём і верую ў тое, што беларускамоўны падкаст пра гульні мае права быць. Асобна хачу падзякаваць наступных магнатаў: Мова.хау, Дмітрый Суднік, Хімік 94, Алексей Гуляў, Алесь, Алексей, Яўген Барановскі, Мармоль, Іван Янчук, Вожык, Георгій Пугачоў, Алексей Адамович, Сергей Мухін, Александр Титкоў, Алесь Кароза, Влад Саўченко, Александр Кашэўскі, Алексей Гомза. Вось такое яно гульнявое лета 26-га. Эпоха, калі нават Xbox эксклюзівы апынаюцца на PlayStation, а любімыя серыі 10гадовай даўніны вяртаюцца адна за адной. Здаецца, нудзіцца нам не давядзецца. Хіба што пакуль чакаем ще гэтыя 27-е рэлізы. Беражыце сябе, дадавайце ў спіс жаданага з розумам і да сустрэчы ў наступным выпуску падкаста «Відзік».